Дмітрый Сінягрыбаў прадстаўляе адразу два універсітэты Гомеля. Малады чалавек навучаецца ў аспірантуры і паралельна працуе малодшым навуковым супрацоўнікам лабараторыі. На ўдзел у форуме яго прывабіла магчымасць абмену вопытам даследаванняў у фізічнай галіне. Моя кандидатская работа посвящена физике элементарных частиц, новой физике на коллайдере, международном линейном коллайдере в Японии и компактном линейном коллайдере, которое планируется построить в Швейцарии. Мы изучаем косвенные эффекты, то есть теоретически, какие характеристики могут быть у частиц, массы, константы связи, ширина. И это может помочь экспериментаторам их обнаружить уже в качестве измерения на установке. Падзяліцца ўласнымі ідэямі і аб'яднаць даследчыя намаганні прыехалі каля 300 навуковых дараванняў. У іх ліку студэнты, магістранты і прадстаўнікі прафесарска-выкладчыцкага саставу з Беларусі, Узбекістана, Кыргызстана і Расіі. Сёння госці азнаёміліся з лабараторыямі універсітэта імя Францыска Скарыны, наведалі лекцыі і выставы. Далей маладых вучоных чакалі экскурсіі па шэрагу буйных прадпрыемстваў абласнога цэнтра. Гомель прымае рэспубліканскі форум у якасці маладзёжнай сталіцы 2025. За час свайго існавання пляцоўка стала унікальнай магчымасцю для канструктыўнага дыялога, абмену перадавымі ідэямі і ўстанаўлення навуковых кантактаў. Менавіта стварэнне новых тэхналогій і ўкараненне іх на прадпрыемства мае стратэгічнае значэнне для краіны і вызначае магутнасць эканамічнага патэнцыялу.